Дудзіч Маргарита, вучаніца 7 А класа сярэдняй школы нумар 16 горада Ліды. Аркадзь Куляшоў, балада аб 4 заложніках. Іх вядуць па жытняй сцяжынцы 4 пад канвою з дому, 14 старэйшых дзяўчынц, 3 гады хлапчуку малому. Разам з імі у падвал халодны гоняць цётку, сястру Мінаю. А Мінай – гэта бацька іх родны, бацька родны, мсціўца народны. Піша вораг аб ім у газетах, аб чырвонай брыгадзе ягонай. Па ўсіх былых сельсаветах клеюць новы загад суровы. Са слупоў, са сцен, аканіцаў пагражаюць Мінаю загадам. Ён павінен скарыцца, з'явіцца, здацца ў рукі фашысцкім уладам. І вісіць той загад друкаваны на Мінаевай хаце і клеіць. А не з'явіцца, расстраляны будуць заўтра заложнікі. Дзеці. У чаканні смяротнага часу у падвале дзеці Міная, з імі цётка іх родная разам. Ёй таксама расстрэл пагражае. А чаму нас вартуюць салдаты? Знаць маленькаму хлопчыку трэба. А чаму не пускаюць за кратаў, з якімі і сонце, і неба? Ці скора нас вызваліць татка? Скора, цётка гаворыць малому. Татка прыйдзе і ўсім нам, дзіцятка, волю дасць, і мы пойдзем дадому. А чаму не прыходзіць ён? Сыну цяжка ўсё растлумачыць адразу. Спі, засні, суцяшае жанчына у чаканні смяротнага часу. Цётка дзецям, уклаўшы малога, кажа праўду пра лёс іх суровы. Не павінен ведаць нічога, толькі менш, сын 3гадовы. Вы нічога яму не кажыце, навучае дзяцей Міная. Сын усе гаворыць аб жыць, па якому пойдзе дадому. У астрожнай, трывожнай цішы сняцца краты меншаму сыну. Тут і мокрыя сцены, і мышы. Татка, татка, забыў нас, пакінуў. Спі, засні, суцяшае кабета. Спі, сынок, не твая гэта справа. Спі, наш татка не прыйдзе. На гэта я не маю бацькоўскага права. Ноч праходзіць, сонца ўсыходзіць. Заспевали жаворонки у поле. Их выводят солдаты за кратов, ловчи краты их солнцу и вой. Их солдат до стены приставляют, целить катульняные головы, починая сына Міная. Стрел! Упал хлопчук 3гадовы. Каты зноў пісталет узнімае, на сцяне заложнікаў цені. Вось і ўсё. Перад бацькам Міная станьце ўсе бацькі.